першая зняла мікрафон са стойкі і першая пачала размаўляць з публікай проста. Дарэчы, адной з першых заспявала Эдзіта П'еха «Твісты і шэйкі». Захапляльна жывыя, поўныя усмешкі і гумару мелодыі карысталіся неверагоднай папулярнасцю ў моладзі 60-х. Дождевые струны зазвенели, разогнала всех людей гроза. Идет прохожий по панели. За касцяныя міфы. Паводле легенды, кіраўнік Рыма настолькі любіў свайго скакуна Памену інцытат, што прызначыў яго на важную дзяржаўную пасаду. Гэтая гісторыя бярэ пачатак